Вітаем, шановныя, гэта раніца з Белсатам, у студыі Кацярына Раецкая і Дзяніс Дудзінскі. Сёння ўжо 23 лістапада, нядзеля, мы працягваем абмяркоўваць падзеі тыдня. У Беларусь прыйшлі халады, прыйшла зіма. Зіма прыйшла. А мы ж чакалі, так? Але прыйшла яна разам з касмічнымі жыроўкамі за камуналку. Нарэшце адчынілася беларуска-польская мяжа. І там у Беларусі зноў затрымліваюць за палітыку. Улады вырашылі, што трэба пазбавіцца ад маршрутак. А вось пра гэта варта паразмаўляць падрабязна, таму глядзім уважліва. Чаму ўлады не любяць маршрутнікаў? І што будзе, калі іх не стане? Паразважаем з нашай госцяй. Пенсіянеры-злодзеі і мост, які больш не свеціцца. Хай так абмяркуе падзеі ў Беларусі. Паварочваць рэкі, калі трэба і куды трэба. Чарговы неверагодны праект. Паспрабуем зразумець, пра што была гаворка разам з геолагамі. У Еўропе пачынаюцца калядныя кірмашы. Паглядзім, як яны выглядаюць. Карціна Фрыды Кало была прададзена за рэкордныя грошы. Даведаемся пра навіны са свету вялікага мастацтва. І вось зараз, дарэчы, пра маршруткі. Калі мы сёння рыхтаваліся да эфіру, была думка зрабіць нейкі спіс месцаў, куды дабрацца можна толькі і выключна маршруткамі. Але аказалася, што такіх месцаў зашмат. Таму мы гэтае пытанне аставілі вам, гледачам. Давайте так, хто ездзіў па Беларусі не толькі на ўласных аўто, мы пытаем вас, сапраўдных валацух. Пішыце ў каментарах, якія гарады, мястэчкі і часткі краіны ў Беларусі не проста даехаць, вось куды ходзяць толькі маршруткі і на кані. І мабыць, яшчэ і куды увогуле нічога не ездзіць. Таксама пішыце. Бо, здаецца, ёсць месцы ў Беларусі, куды дабрацца грамадскім транспартам вельмі складана, ці ўвогуле немагчыма, напрыклад. А нашыя карэспандэнты звярнулі ўвагу на іншы бок праблемы. Яны вырашылі пафантазаваць, што будзе, калі раптам знікнуць маршруткі ў горадзе, які знаходзіцца зусім недалёка ад Менска, і дзе, здаецца, з транспартам усё павінна быць добра. Нядаўна адзін палітычны дзяяч крытыкаваў чыноўнікаў за чэргі на маршруткі. Людзі нібыта абураюцца. Метров здесь 150 где-то очередь. Стаяць у чэргах, каб уціснуцца ў смярдзючую маршрутку. Ён даручыў замяніць маршруткі аўтобусамі і электробусамі. З хуткасцю часціцы ў адронным калайдры чыноўнікі купілі 15 аўтобусаў на краіну. Нагаварылі пра будучыя электробусы, зарадную інфраструктуру да іх, ды хацелі даць строгі наказ чэргам рассасацца, але правілы логікі адмовіліся выконваць пастанову кнопкадавіцеляў. Не бярем да ўвагі тое, што маршруткі прыклад хворай транспартавай сістэмы, а проста давайте палічым, ці змогуць аўтобусы замяніць іх проста зараз. Адзін з самых папулярных прыгарадных маршрутаў Менск-Слуцк. Паводле раскладаў адной з фірмаў, яны адпраўляюцца кожныя 30 хвілін, пачынаючы з 5 гадзіны раніцы. У сярэднім за дзень выконваецца каля 30 рэйсаў у кожным напрамку. Атрымліваецца, што штодня маршрутам карыстаецца каля 1000 чалавек пры сярэдняй ёмістасці аўта ў 18 чалавек. Ну і варта адзначыць, што нават пры лёгкім пошуку ў Гугле нам выдаецца яшчэ каля 4 фірмаў, якія займаюцца падобнымі перавозкамі. Што ж да аўтобусаў, дзяржаўныя кампаніі выконваюць каля 8 рэйсаў штодзённа аўтобусамі ёмістасцю да 60 чалавек. Каб замяніць маршруткі аўтобусамі, захоўваючы частату адправак, патрэбілася б да 20 аўтобусаў на адзін маршрут. Альбо можна скараціць частату рэйсаў, павялічыўшы інтэрвалы да 60 хвілін, што патрабавала б каля 12 аўтобусаў. Выглядае файна, праблема вырашана, аднак рэзкае скарачэнне рэйсаў стварыла б праблему ў гадзіну пік. На прыпынках узніклі б чэргі, а час чакання павялічыўся б у 2-3 разы. А гэта азначае, што праблема, абазначаная фатографам, журналістам і пагранічнікам, нікуды не дзенецца. Чарговы прыклад, калі папулізм на пустым месцы не прыводзіць ні да чаго. Удивляюсь, посмотрите, какая...
Вельмі цікава, ці сапраўды у адміністрацыі Слуцка знойдуцца грошы, калі прыйдзецца памяняць усе гэтыя маршруткі на аўтобус. Ой, наўрад ці. А вось, каб усё гэта падлічыць, мы запрасілі нашу першую госцю, сустракайце, эканамістка Тацяна Панкова. Тацяна, вітаем. Ну, здаецца, гэта не першы раз, калі беларускія ўлады чапляюцца да маршрутнікаў. Ну так. А навошта, чаму беларускія ўлады ўвогуле так не любяць маршрутнікаў? Ну, па-першае, таму што маршрутнікі – гэта такі мелкий бизнес, это индивидуальные предприниматели, малые такие фирмы, и государство не мае над ими контролю. А калі государство не мае над імі контролю, то яно пачынае штосьці такое прыдумляць, каб гэты контроль нейкі займець. Таму яны часам робяць такое, каб взяць іх пад контроль. Гэта па-першае. Па-другое, калі мы паглядзім на аўтапаркі, то гэта доўгія гады ўжо стратныя прадпрыемствы, а маршрутнікі гэта дастаткова такі успешны прыбыльны бізнес, і таму дзяржава часам думае, а чаму бы нам не забраць гэты бізнес сабе, каб таксама атрымоўваць якія-то прыбыткі ад гэтага віда дзейнасці. Вельмі цікавая схема. Чаму цікава? Увогуле ўсё зразумела. Да нічога беларускія ўлады, беларуская дзяржава не любіць губляць кантроль. Так, не любіць. Давайте разбярэмся. Гэта кантроль і грошы. Ну так. Прост кантроль. Давайте разбярэмся, чаму вось тады гэтыя маршрутнікі атрымалі, па-першае, магчымасць рабіць гэтыя рэйсы, чаму менавіта яны іх робяць, і чаму гэтыя дзяржаўныя аўтапаркі тады самі не спраўляюцца, не даюць рады і не займаюцца гэтым. А увогуле забараніць маршрутки. Взять и заборонить. Ну, заборонить не получится, потому что мы видим, что есть такие места, куда доехать на общественном транспорте просто невозможно, да и невыгодно. Не будет большой автобус ехать в деревню, где нужно привезти 5 пассажиров туда и сюда. Это раз. Два, индивидуальный предприниматель, как вид деятельности, это всегда более гибкое что-то. То есть он может быстро изменять маршруты, быстро подстраиваться под спрос, быстро какие-то еще внедрять вещи. Государственное предприятие – это автопарки, это всегда что-то со сложным менеджментом, с низкой мотивацией. Потому что дотации из бюджета, заработная плата все равно будет. У госпредприятия раздуты штаты, зам по идеологии должен быть обязательно... Как человек и кинофакс нажимает, так. А там зарплаты мы уже с вами обсуждали, да? Так. То есть, это все кладется в затраты, и от этого получается, что эти предприятия много лет остаются убыточными. Але калі яны хочуць атабраць у маршрутнікаў і зрабіць сваіх маршрутнікаў, трэба тады ўводзіць у гэтыя аўтапаркі маленькія аўтоўкі, якія гэтыя машыны, якія на 5, на 10, на 12 чалавек, а не гэты аўтобус, які адзін едзець і чалавек адзін у ім. Так а чаму яны так не робяць? Дзяржава, чаму так не робіць? Дзяржаўны аўтапарк весці некалькі десяткаў. Потому что синие бусики заняты іншымі справамі. А грошы дзе ўзяць? Дзе ўзяць грошы на ўсё гэта? То есть для таго, каб взять грошы, гэта трэба у бюджете, у местным, у республиканским, где есть такая программа, транспортный комплекс, из которой спонсируются, покупаются эти автомобили. Эти гроши где-то надо взять, это раз. Два, сегодня водитель – это дефицитная профессия, потому что, условно, он приезжает в Европу, он получает 3000 евро, а там даже если ему предлагают водителям автобуса или маршрутки 1600, но надо понимать, что мы... То бок лепей аддаць, як кажуць, на аутсорс. Ну так. Прыватны бізнес, але ж дзяржава ўсё роўна будзе стрыч. Будзе, конечно, будзе стрыч гэты бізнес. А ці шмат яшчэ ў Беларусі засталося месц, куды выключна маршруткамі? Ну так, ёсць, калі паспрабаваць гэта даведацца, то гэта вельмі зашмат месяц, это междеревенские такие маршруты, где можно добраться только на маршрутке. Да и некоторые райцентры есть в Могилевской области, где ты не доедешь на автобусе, потому что туда он не ходит. Потому что там количество людей уже настолько мало, что, естественно, пустить туда большой автобус, в этом нет никакого смысла экономически. А ці можа, напрыклад, калі яны ўводзяць нейкія абмежаванні, кажуць, толькі аўтобус раз у тыдзень будзе па нядзелях хадзіць, ці паўплывае і як гэта паўплывае на сацыяльнае эканамічнае жыццё, хай вёскі, мястэчка, нейкай рэгіёна, вось нейкага? Конечно. У некоторых людей, которые живут в этих местах, это единственный способ добраться до работы. Если человек, условно, понимает, что у него автобус идет только раз в день, там у 2 часа, то он не доедет до той работы.
Тому социальная напряженность раз. Ну, потому что люди будут нервничать от того, что он не может доехать до работы. Второе, если он не сможет доехать куда-то до работы, то там будет безработица. В том месте, куда он приезжал. Ну, потому что один не может доехать, второй не может доехать, третий не может доехать. И, ну, и понятно, что если у людей он не может добраться до работы, у него нет денег, нет зарплаты, то, конечно, он будет недоволен. И это очень большая социальная напряженность. Ну, цікаво, што яны будуюць гэтыя вакзалы. Напрыклад, для аўтобусаў сваіх дзяржава вырабляе аўтобусы, якія мы, ну, вось яны ездзяць, мы іх бачым. Але, напрыклад, тыя ж маршрутнікі, яны вымушаныя выкарыстоўваць у Менску, напрыклад, яны стаяць на агульных гэтых прыпынках. Недзе там каля лесу у іх прыпынкі ў гэтых мястэчках. То бок пабудавана ўсё для вось гэтых дзяржаўных аўтобусных паркаў, а ўсё роўна усе лагістычныя вось гэтыя сацыяльныя сувязі сапраўды выконваюць маршрутчыкі. А чым можна дапамагчы? Вось, напрыклад, каб там міністр транспарту сказаў, што трэба, каб кожны аўтобусны парк кожнага рэгіёна ці там мястэчка таксама абслугоўваў, напрыклад, яшчэ побач са сваім там мястэчкам ці горадам яшчэ іншыя вёскі. Можа такое быць, ці гэта вось... Любое, все, что происходит на государственном предприятии, это куча согласований. Ты не можешь просто так взять и сказать, вот будет новый маршрут. Ну нет, потому что это надо согласовать. Чтобы купить условно какой-то новый автомобиль, это все равно тендер. То есть там нельзя все сделать так же гибко, как это делают маршрутчики. То есть ты все равно должен пройти 5 кругов ада для того, чтобы получился новый маршрут. Поэтому Сколько часу прикладно ось займае? Ну, это бывает по-разному. То есть это может быть... То есть это в долгу. Если они хотят сегодня сказать, будет так, только будут ездить автобусы, это не произойдет ни за месяц, ни за два, это долгосрочная перспектива. Ну, то есть это могут быть годы, пока это все подстроится, пока мы отладим транспортную инфраструктуру так, чтобы реально можно было это... А вось вы у пачатку казалі, што дзяржаўныя аўтобусныя перавозкі гэта нерэнтабельнае прадпрыемства. То бок гэта ўсё ў мінус ідзе. За выдаткаў гэтых ці яны не зарабляюць? Не, аўтобус дзяржаўны, аўтапаркі. Сам по себе автопарк, он много лет, многие убыточные. Ага, на дотациях они? Ну, они убыточные, получают субсидии из бюджета. Давайте разберемся, чему убыточные. Социальная держава, танны проезд. А можна я у Тетяны запитаю? То бок, вось гэтыя ўсе ідэолагі, факсы, новыя нейкія, не ведаю, канапа ці нейкае крэсла, гэта ўсё ідзе ў грошы, а вось бабуля, якая набывае один квіточак і едзе да сваёй вёскі, яна, ну, не можа пакрыць ўсё гэтае. А плюс посмотрите территории, на которых автопарки. Это земельный налог огромный в затратах. А ремонтные мастерские, которые содержат в том числе с работниками, ну, потому что эти автобусы выходят из строя, их бесконечно нужно ремонтировать. И опять же, на аутсорсинге это не отдают, они содержат целые ремонтные мастерские. Это тоже все затраты. Все налоги, которые включаются в себестоимость, это все формирует затраты. Бок это не распил, як кажуть, бабла, а это просто не... Это неэффективная государственная система управления транспортом. Министр финансов. Министр транспорту і міністр фінансаў. Усе вы, хлопцы, там будете. Добре. А чаму тады гэтая размова про забарону маршрутнікаў пайшла? Яна просто як ты іпэшнік, ты айцішнік, ты, не ведаю, там вядоўца, усе вы не вельмі добрыя, усе на дзяржаву працуюць. Чаго не чакаюць? Мне здаецца, что, по-перше, это такой информационный вброс, чтобы посмотреть. Ага, вот мы людям сказали, сейчас отменим маршрутки, люди не согласились, и мы такие хорошие, людей послушали, и вот это вот не сделали. Потому что реально сегодня отменить маршрутки, ну, понятно, что, может быть, там не самые хорошие управленцы, но не до такой степени они понимают, что сегодня нельзя взять и сказать, маршруток не будет, останутся только автобусы. Может быть, поэтому, а может быть, у них очередная попытка ужесточить требования к получению разрешения на перевозки. Ну, то есть, что лицензия, но у нас-то не лицензия, это специальное разрешение. Для того, чтобы, например, там какие-то обязать их, установить у всех GPS в обязательном порядке. То есть, какие-то внедрить требования, которые вот позволят... Камеры можно поставить у кожной маршрутки. Да. И поэтому, конечно, это, на мой взгляд, конечно, они маршрутки не отменят, потому что это реально будет огромная социальная напряженность, а она им не нужна. И, скорее всего, это вот какой-то очередной такой идеологический момент, когда, а вот мы же о вас думаем, мы вот вас послушали, вы не хотите, чтобы мы отменили маршрутки, и мы их не отменим. Яшчэ ж ёсць чыгунка, мне падаецца, павінна быць канкурэнцыя
канкурэнцыя, нібыта чыгунка такая, а вось наша электрычка ідзе ажно да гэтага мястэчка, ад гэтага мястэчка яшчэ 10 кіламетраў ісці, канешне, але тыпу даязджайце на нашых электрычках і пасля ўжо там разбірайцеся. Калі мы паглядзім, то некаторыя з іх наогул адмяняюць, ёсць такія ўжо месцы, куды не можна дабрацца нічым. Так, вось мы зараз збіраем каментары нашых гледачоў пра тое, куды вось то толькі на кані. Магчыма, так. А ці сачылі вы калі-небудзь, як гэта адбываецца ў Еўропе, напрыклад, Я не бачыла маршрутак. у капіталістычных краінах? У некаторых ёсць і ў Польшы, напрыклад, але гэта не такая колькасць. Чаму? Таму што где появились маршрутки? Там, где государственная система не справлялась. То есть в 90-х годах, когда распался Советский Союз, маршрутки появились во всех странах бывшего Советского Союза и остаются до сих пор, потому что это было решение, возникшей на тот момент глобальной проблемы, которая не позволяла эффективно этим транспортом управлять. Сегодня в Европе субсидируется транспорт, но система государственного управления этим транспортом уже настолько эффективна, что они могут позволить себе и его субсидировать, и у них, посмотрите, как у них даже в Польше железнодорожный транспорт работает, точно так же, как и автобус работает. На нем можно добраться практически в любое место. Поэтому сказать, сделаем как в Европе, уберем все маршрутки, это просто очередной идеологический такой посыл, потому что так сделать нельзя. Нужно наладить систему менеджмента так этим транспортом, чтобы она была эффективной. А ці можа дзяржава тады зрабіць, ведаеце, нам патрэбна канкурэнцыя, канкурэнтны вось гэты рынок. Ці можа дзяржава, напрыклад, зрабіць па тым напрамкам, дзе вялікая загружанасць. Я ведаю, што ёсць вось такія дачныя кааператывы, ці там лецішча, ці нейкія вёскі, ці нейкія такія гарады, тыпу Барысава, куды людзі туды-сюды. Ім не хапае, напрыклад, маршрутак. На аўтобусе не вельмі зручна, а электрычка там толькі ў нейкі час. І вось, напрыклад, дзяржава бачыць, што гэты напрамак напружаны, не хапае гэтых маршрутнікаў, якія іпэшнікі, і свае нейкія там мінстранцаўскія маршруткі запускаюць. Ці гэта будзе карысна для дзяржавы, для людзей, і што тады гэтыя іпэшнікі, ці яны не будуць, не знаю, ахвярамі дзяржаўнага? В любом случае, даже если сегодня автопарку выделяют деньги, вот сейчас принимается новая программа, это транспортный комплекс на другую пятилетку, даже если там, у нас каждую пятилетку есть программа, державная программа, транспортный комплекс. Вот заканчивается. И як там справы? Там комплексы, одни комплексы. Да, цікаво. Там, коли поглядеть финансование того автомобильного транспорта, то там совсем все так. Больше, великая частка, это кредитные ресурсы, которые они берут под льготные проценты. Поэтому, конечно, полностью заменить маршрутки она не сможет. Да, она сможет закупить, если гипотетически она сможет себе закупить, то да, она создаст конкуренцию ИПшникам, но в этом ничего плохого нет. Конкуренция — это всегда хорошо, потому что это позволяет рынку сглаживать цены, каким-то образом видеть, как изменяется спрос, и под него гибко подстраиваться. То есть, конечно, ИПшники не станут прям ахвярой, потому что здоровая конкуренция — это хорошо, но мне кажется, это все гипотетически, потому что сегодня денег, чтобы прям обновить парк до такого количества, какое-то есть у ИПшников в стране, то это... Я прапаную сінія бусікі на добрыя справы, каб яны не пужалі людзей, а каб ўжо вазілі па маршруце. Колькі зараз гарадскі транспорт каштуе у Беларусі? У Мінску, напрыклад. Хто ведае? Жетон, талон. Я толькі ў метро. Ну, колькі? Уже 90. Мне здаецца, 90 копеек. Вот такие вы. Мне здаецца, што... Мне таксама падаецца, што так. Напишите, калі ласка, у каментарах, колькі каштуе. Па-першае, жетон, квіточак, і галоўнае, колькі маршрутка, калі выкарыстоўваеце паміж гарадамі, калі ласка, напишите, бо яны зусім па-рознаму. Ну так. Тетяна, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Нагадваю, у нас у гасцях была эканамістка Тетяна Панкова. А мы працягнем вывучаць кошты і грошы, але ўжо на сусветным арт-кірмашы. $45 million. Thank you. At 45. У арт-свеце гістарычная падзея. Аўтапартрэт Фрыды Калё «Сон» пабіў рэкорд і стаўся самай дарагой карцінай, што калі-небудзь стварала жанчына. Працу прадалі на аўкцыёне за амаль $55 мільёнаў. At $47 million.
It's yours. Thank you very much indeed. Congratulations. Аўтапартрэт сон Калю напісала ў 1940 годзе. На карціне напаўголеная мастачка ляжыць на падвешаным у паветры ложку, а над яе галавой знаходзіцца чэрап, сімвал крохкасці жыцця і перараджэння. У Аўстрыі гэтым тыднем пачаў працу адзін з самых чаканых святочных кірмашоў Еўропы. Калядныя песні 51 раз загучалі на Рэзідэнт-пляц у Зальцбурзе. Штогод атмасфера гэтага кірмашу прываблівае больш за 1,5 мільёна асобаў. Мы приехали с Техасу. Мы з нецярпеннем чакаем знаёмства з культурай і ўражанняў. Гэта было неймаверна. Трохі снегом таксама не перашкодзіць. Вы адчуваеце сябе ў бяспецы, калі шпацыруеце па калядных кірмашах у Аўстрыі? Мне здаецца, што ў Амерыцы менш бяспечна, чым тут, таму я адчуваю сябе даволі камфортна. Сёлета апроч глінтвейну, рознакаляровых агеньчыкаў і музыкі турыстаў будзе чакаць узмоцнены кантроль. 33 камеры відэаназірання і ахова паліцыі 24/7. Такія захады прызнаныя гарантаваць усім наведнікам кірмашом спакойнае святкаванне калядаў. Піць піва пад класічную музыку. Такую магчымасць на гэтым тыдні мелі жыхары і госці Будапешту. Тут 9-й раз адбылася ноч музыкі. Падзея, падчас якой вядомы вугорскі аркестр Івана Фішера, намінант на Грэмі, змяняе оперныя падмосткі на сцэны бараў і пабаў. На гэты раз, раздзяліўшыся на невялікія ансамблі, музыкі выступілі ў другім раёне на бульвары Магрыт. Усю ноч выконваючы не толькі класічныя партытуры, але ірландскія, трансільванскія народныя песні ды джазавыя імправізацыі. Гэта бліскучая ідэя. У такой абстаноўцы звярнуцца да людзей, якія інакш не сталі б наведваць канцэрты класічнай музыкі ў такіх месцах, як Палац мастацтваў або музычная акадэмія. Фармат барных канцэртаў высокай музыкі стаўся надзвычай папулярным. Ён штогод збірае аншлагі, і сёлетнія выступы не сталі выключэннем. Я спадзяюся, што вы ўжо пагуглілі і напісалі нам, колькі каштуе квіточак у метро на маршрутку аўтобус. Вы яшчэ не бачылі. Мы зараз будзем глядзець... Я тралялякаў, кропка. Мы будзем глядзець, што там адбываецца ў Беларусі у сацыяльных сетках. Можа, там пішуць пра квіточкі? Не, там пра квіточкі не пішуць. Вітаем, дарэчы. Дарэчы, салют. Да вітання. Сябры, ладно, квіточкі квіточкамі, а на гэтым тыдні, а дакладна 18 лістапада адбылася падзея планетарнага маштаба, міма якой папросту не маглі прайсці беларускія соцсеткі. Гэта міжнародны дзень сала. А таму і мы з вами. А што такое? Я ведаю адну дзяўчыну, якая гэтае сала Так, можа давай есці... паслухаем, што ў Беларусі. Ты бы ведаў лепей, колькі квіточкі каштуюць. Сябры, мы таксама папросту абавязаны пачаць наш агляд менавіта сала, і для гэта давайте на момант перанесемся на цэнтральны рынок у Гомелі. В свиньи есть несколько частей, которые разделяются, как грудинка, как, допустим, корейка, как крестец, окорок. Вот. Все эти вещи солятся по-разному, так как больше мяса, значит, нужно учитывать это, потому что мясо берет соли больше, чем сало белое. Это называется бочинка. Это обязательно вот такой клинышек идет. Вот такие вещи, это уже грудинка идет, где ребрышки были, бочок. Потом почеревок, если разделяется. Почеревочек, обычно на нем есть такие небольшие хрящички. Вот это почеревочек, очень вкусный. Также он и копченый очень вкусный получается, и соленый. Почеревок вообще такая вещь. Если старое сало, оно пахнет уже старым, это уже чувствуется и видно, оно желтое. А если молодое сало вот такое, то оно беленькое, чистенькое. Должна быть шкурка обязательно желтая, не черная, не рябая, не коричневая, именно желтенькая. Тогда это называется мытое, Старое чистое сало. Калі з блінцамі, і калі пасмажыць, шквар. А з бульбачкай Я ніколі не разумеў сала, гэта тлушч такі... А можаш пайсці куды-небудзь, каб мы ўжо... Мы табе выпісваем з беларусаў, і калі ў цябе нейкі іншы ёсць дакумент, таксама з усіх выпісваем, з чалавецтва. Палова маразілкі ў мяне салам. Ну, што там яшчэ? Goodbye. Все, я не магу слухаць далей, я ўжо пра сал. Цяпер самы час ад сала перайсці на порцыю не сала, а прыгажосці і мілаты. Для гэта давайте перанесемся ў Салігорск, дзе на мясцовым вадасховішчы плавае цудоўная магчымасць для антыстрэсу і добрай справы ў адным флаконе. Сябры, вось так выглядае гэты антыстрэс па Салігорску.
І калі вы падкормліваеце птушак, то памятайце пра самае галоўнае правіла. Салом не кормить. Салам, ввогуле, а нічым смажаным, салёным, тому што соль дрэнна выводзіцца з арганізму. Хлебам таксама не Хлебам, асабліва вадаплаўных, там кісліна пачынаецца ў страўніку, могуць загінуць. А чым? Збожжам, зернікамі, ягадкамі рознымі, все такое. Кукурудза. І яшчэ одно правіла важнае. Калі ўжо ўзяліся карміць, то карміце штодня, тому што калі удараць маразы, у іх папросту не будзе сілаў шукаць нейкае новае месца, вы яны прывыклі да вас. То бок лепш не кормить. Альбо не карміце, альбо калі ўзяліся, то ўжо давайце да вясны. Катя, мы ў адказнасці за тых, каго прыкармілі. Ну, мне падаецца, што можа быць як у тыктоках іншых краінаў, калі пасля гэтыя табе будуць... І такое можа быць. Так. І такое можа быць, і таму ад антыстрэсу давайте перайдзем да добрай порцыі крынжу. Перанесемся ў Новополацк, дзе ідэолагі нафтану выкарысталі маладых спецыялістаў уже смешна для рэкламы свайго прапагандысцкага выдання. Ну-ка. Что вы такие веселые? Вы что, комментарии под своими видео не читали? Мы читаем только хорошие новости в газете «Вестник Нафтана». А вот, например, наш завод в этом году удостоен диплома второй степени в номинации «Энергоэффективная технология года». А еще наши заводчане в преддверии Октябрьской революции получили благодарности. Нафтан развивает сотрудничество с другими предприятиями Республики Беларусь. Об этом и многом другом вы можете прочитать в газете «Вестник Нафтана». Паслухайце, ідэолагі нафтану, а вы вось самі разумееце, што гэта брыдка, што гэта крынж нейкі, а? А я нічога не магу сказаць, бо я сама калісьці там у 14 гадоў таксама была такая ну я не была ў БРСМу. Дык гэта можна рабіць, і БРСМу можна рабіць, але ж гэта ўсё можна зрабіць, ну неяк з густам. З якім? Ну цікава. З якім? Не, Нафтан, дарэчы, добрае прадпрыемства. Да добрае прадпрыемства, ніхто ж нічого не кажа. Ну вось гэта вот. Вось гэтага ўсяго. А мы таксама, а мабыць, мы з вами таксама выглядаем так. Нафтан, ну вось дасягнулі эфекту, рэагуюць Катя і Денис лепей нават, чым на сала. Калі хочаш рэкламу, патэлефануй нам, мы зробім на траіх. Добра. Напрыканцы нашага агляду сапраўднае свята для вачэй вашай увазе фудблогер Валера з 5-й больніцы Менску. У каментарах людзі ламаюць галаву. Вось аўтар сур'ёзна кажа на сваіх відэа, альбо папросту ўсіх троліць. Давайте паглядзім і падумаем разам. Всем здравствуйте. Насмотрелся, как кормят в больницах. Вот 5-я больница, город Минск. Каша греческая, суфле рыбное, говорят, толстолобик и какао. Масло, сахар порционное, яйцо. Колбаска с мраморной говядины, компотик. Рисовая кашка, котлеты из осетрины, скорее всего, и кисель. Прекрасная каша, порционное масло, сахар, овощной салатик, пюрешка и компотик. Овсянка с курагой, запеканка и какао. Пюрэша. Дарэчы, мне спадабалася, я не ведаю, што са мной, але мне ўсё гэта падабаецца. Мне не вельмі спадабалася, што на кашу тварагу там нейкага кінулі, але вы бачылі парцыённае вось гэтае масла, масла слівачнае. То бок не кавалкам, як у дзецкім садзіку, тыч тебе, а ты так акурат. Слухайце, я вось зараз, мабыць, нейкі крынж агучу. Але ж самыя смачныя стравы я частаваў у больніцы і ў турме. Хлопчына, да ты для Беларусі лепшы жыхар, грамадзянін, вяртайся. Дзякуй вялікі, ну вы зразумелі, сёння крынжа, як хлопцы кажуць, навалілі, але мне ўсё спадабалася. Нават газета гэтая папяровая, дзе... Потым пераглядзі і змяні рацыён дома. І падпісвайся на Нафтан. Дзякуй. Я нагадую, што пытаем сёння гледачоў пра аўтобусы і маршруткі.
Ці ведаеце вы, яны, вы, гледачы, куды не дабрацца ў Беларусі без маршрутак? І што часцей вы выбіраеце, маршрутку ці аўтобус? Дарэчы, чакаем вашых каментароў. Дзякуй і заўсёды памятайце пра сютровую котлету з больніцы. І мармуровую калбаску. Так, дзякуй. Всё, пакуль. Но мы не уйшлі. Адзін з ключавых чыннікаў багацця і дабрабыту ў мінулых стагоддзях – наяўнасць зямлі, прыдатнай для вядзення сельскай гаспадаркі. У рэгіёнах, дзе ўвесь край быў пакрыты балотамі, як, напрыклад, на беларускім Палессі, такой зямлі было вельмі мала. Таму жыццёва і эканамічна неабходным было правядзенне меліярацыі – асушэння зямлі з дапамогай каналаў і дрэнажу. Першая маштабная меліярацыя пачалася ў Беларусі яшчэ ў часы Савецкай імперыі, а сапраўдны выбух меліярацыйных работ адбыўся ў БССР. У 1960-70-е былі асушаны каля 3 мільёнаў гектараў. Гэта было Палессе, паўночныя тарфянікі і нізіны Віцебскай вобласці. Знішчана было больш за 40% беларускіх балот, а іх доля ў краіне скарацілася ўдвая. У выніку з'явіліся новыя палі, палепшыліся бытавыя ўмовы ў палескіх вёсках, а тарфяная прамысловасць атрымала магутны штуршок для развіцця. Але разам з гэтым прыйшлі і сур'ёзныя праблемы. Знікла большая частка натуральных балот, рэзка знізіўся ўзровень грунтовых вод, пачалі перасыхаць малыя рэкі. Разбурэнне балотных экасістэм правяло да ўпадку біяразнастайнасці, а высахлыя тарфянікі сталі крыніцай небяспечных пажараў і значных выкідаў СО2. Сёння гэтыя наступствы адгукаецца ўсё мацней. Беларусь сутыкаецца з недахопам вады, засухамі і высыханнем глебаў, якія непасрэдна вынікаюць з меліярацыйных эксперыментаў мінулага. Праводзяцца такія працэсы ў Беларусі і сёння. У нашай краіне амаль 2000 каналаў, 550 буйных асушальных сістэм, якія ахопліваюць тэрыторыю больш за 1 мільён гектараў. А гэта як тэрыторыі такіх краінаў, як Ямайка ці Ліван. Сёння многія еўрапейскія краіны, у адрозненне, напрыклад, ад нашай, такія як Германія, Польшча, Нідерланды, адмовіліся ад асушэння балот і, наадварот, забалочваюць тэрыторыі, каб вярнуць незаменныя рэгулятары клімату, вады і біяразнастайнасць. Ну, вы зразумелі, гэта вось пра крынжовую прапанову Лукашэнкі, каб павярнуць рэкі. Мы вырашылі самі ўсё гэта абмеркаваць сапраўдным прафесіяналам. Бо гэта зразумела, смешна, але ці можна увогуле неяк паварочваць рэкі? Будзем разбірацца, і дапаможа нам у гэтым геафізік Зміцер Грышчанка. Зміцер, вітаю. Добрая раніца. Першае пытанне. Хто такія геафізікі? Это людзі, якія ходзяць па палях, толькі ў іх замест малатка прыборы, яны іх штрыхаюць дзе ні попадзе. То бок вы можаце развярнуць раку ці не? Вось такое галоўнае пытанне. Мы можам прапанаваць, дзе гэта будзе зарабіць лепш, а дзе горш. То бок гэта магчыма? Магчыма ўсё, але пытанне, колькі гэта будзе каштаваць, навошта. Добра, тады разбіраемся. Як мне падаецца, рака цячэ зверху ўніз. Вось неяк так. Так. То бок змяніць напрамак, не напрамак, гэта трэба вышыню змяніць. Ну, можна больш простым, можна змяніць цячэнне направа ці налева. То бок, напрыклад, спраміць русла, што робіцца, калі адбываецца меліярацыя. Напрыклад, каб хутчэй вада сцякала, проста рыюць канал, і у такім прамым цячэнне на быстрэй, больш вады праходзіць у гадзіну, умоўна кажучы, і таксама гэта змена русла. Ну вы так распавядаеце, нібыта гэта... Ну гэта змена русла, а напрамак? Ну і напрамак, па сутнасці, яна ж замест таго, каб меандры рабіць, яна так цячэ адразу прама. І, напрыклад, я аднойчы бачыў такі дзіўны касмаздымак такі, там сучасны канал, а пад ім побач вясной такія мокрыя месцы, дзе падземны сток вады, і ён такі, адпечатак заставляе сабой. Я наклаў паверху мапу 242 года, і бачна, як вось былое месца ракі, оно паўтарае гэтыя ўсе мокрыя месцы, а сучасная рака, яна побач цячэ вось прама, але
пад зямлёй рака не ведае, што яе змянілі на паверхні. І як бы оно было бачна, бо летом, калі будзе ўжо трава, нічога не будзе бачна. А вось вясной это вельмі добра было відаць. Дык вось, у мяне ёсць пытанне. Ці ёсць нейкія законы, якія вось рэгулююць гэтыя напрамкі? Напрыклад, калі рака праходзіць праз некалькі розных краінаў, ці ёсць нейкі, не ведаю, водны закон, і каму належыць вось вада, і, ну, рыба, там усё, што ўнутры? А у ААН есть нейкая папера, якая рэгулюе ўсе гэтыя рэчы, але яна такая, краіны, яны дамаўляюцца, што мы будзем нейкім чынам рабіць так, каб не было дрэнна суседзям. А Беларусь падпісала хельсінскія пагадненні ў тым баку і па Прыпяці пра тое, што мы будзем дабрачынным шляхам выкарыстоўваць вось гэтыя водныя рэсурсы. І ёсць таксама паміж Беларусю і Украінай свае дамовы на гэты конт. Наконт Прыпяці непасрэдна. Ну, наконт такого, да. Каб яны такія все даволі умоўныя, таму там мала такіх пэўных рэчаў, пра якія можна размаўляць. А Прыпяць гэта прыкладна 50% на 50%. Яна пачынаецца ва ўкраіне, ідзе праз Беларусь і потым скончваецца. А ў гэтым самым жарт, калі нехта тут кажа, што украінцам вада дастаецца, так яна і нам дастаецца да Украіны. Таму, на мой погляд, гэта самае жартоўнае месца ў тым, што першыя перакрыць воду могуць сапраўды самі украінцы. Добра, так а для чаго тады увогуле вось гэтая ідэя, прапанова была, гэта, мабыць, ну я не ведаю. Ляпнуў і ляпнуў. Даведаліся, што шмат рыбы, трэба вось там Санта-Брэмар, трэба вылавіць гэтую ўсю рыбу. Ці, напрыклад, нейкія, хацеў сказаць, арабскія шэйхі, рускія алігархі прыехалі, хачу, каб моя вілла стаяла каля Прыпяці. То бок гэта для чаго? Гэта пра грошы, прапанова ідэі? Ці гэта пра Маісея, які там, или хто там? Ну, у нас спецыяліст па герменеў такі Лукашэнкі толькі Сергей Чалы, то гэта трэба запытацца. Так, а калі больш сур'ёзна, то, ну, я не ведаю, тут альбо проста ўжо гады бяруць сваё, і тады можна казаць пра нейкія праекты а-ля Савецкі Саюз па перакладанню руслаў ці будаўніцтву плацін, а больш простыя, гэта, конечно, рыбнае хазяйства нейкае, але оно і так ёсць на Палесе. І галоўнае, любыя рэчы, якія будуць не даваць вадзе сыходзіць, будуць адразу канфліктаваць з праграмай меліярацыі. І таму першае, што патрэбна будзе вырашыць, гэта ў кабінетах вырашыць, хто будзе адказны за невыпаўненне планаў, альбо галоўнае адказны за меліярацыю, альбо за выкананне вось гэтых новых ідэй. Таму гэта будзе першае пытанне. Яшчэ раз, вось гэтая гісторыя падчас СССР. Там у Сярэдняй Азіі нешта спрабавалі павернуць амудар'ю, сырдар'ю, яшчэ некалькі... Там было два добрых прыклада. Першы гэта калі з Сібіры жадалі перанесці рэкі ў Цэнтральную Азію, але вось гэта было менавіта для таго, каб пабароць уже наступствы амудар'і і сырдар'і, бо іх амаль што разабралі на хлопкаводства. І проста вада перастала даходзіць да Аральскага мора, там проста сухое русло ракі. То бок яны жадалі пабароць адным гіганцкім праектам наступствы свайго другого гіганцкага праекта. Але, як заўсёды, пакуль яны там думалі, як гэта зрабіць, эканоміка стала горш ёй, это все каштавала ўсё болей па паперках. Ну і на гэтым все скончылася. Ну добра, а калі вось, напрыклад, гэтыя чыноўнікі не будуць кансультавацца з геафізікамі, геолагамі, эколагамі, усімі, і такія раз зварочваем раку, ну, напрыклад, чаго тады чакаць прыроднаму асяроддзю, экалогіі гэтага рэгіёна, як гэта можа адбіцца, хто там памрэ, хто загіне, хто выжыве? Самае цяжкае, там проста няма куды. Па сутнасці, вось калі Беларусь падзяліць на нейкія рэгіёны, куды ідзе вада, то у нас ёсць басейн там заходняга Буга, Нёмана і паўночнай Двіны. А ўсё астатняе гэта Прыпяць і Днепр, таму там проста-напроста няма куды, насамрэч. І там адзіныя рэчы, это альбо меліярацыя, альбо плаціна. Ну, чалавек, які вырашыць будаваць плаціну на Палесе, ну, яго трэба ў нейкае... там больніцу нейкую адправіць. Гэта з-за экалагічнай сітуацыі, з-за Чарнобыль? Ну, так сам, тут можна две рэчы. Калі пабудаваць любую плаціну на Палесе, то гэта будзе навіны, якія мы чытаем падчас вясны, калі вада распыцца, гэта будзе круглы год. А па-другое, калі будуюць нейкія
рукотворныя рэчы, якія рэгулююць узровень вады, то каля Чарнобыльскай станцыі ёсць такія пруды, дзе адстаивалася гэтая вада, і там вельмі вялікая колькасць радыактыўных рэчываў. І кожны раз, калі там адбываецца значная змена ўзроўня, то гэтыя рэчывы могуць пераходзіць у больш актыўнае хімічны стан. Так, і яны могуць зноў уключаць у нейкія працэсы і не захаваць... Можа, гэта частка, як кажуць, спецыяльнай ваеннай аперацыі? Можа, яны хочуць гэтую таксічную ваду? Гэта ж дрэнна будзе не толькі для... Слухай, мы такія праекты тут абмяркоўваем, што, мне падаецца, прыдумаць можна ўсё, што як голубі эти, таксічныя голубі. Добра, слухайце, я вось... Ці бачна будзе мой малюнак? Я паспрабаваў. Так, вось гэта мяжа, беларуска-украінская мяжа. Вось гэта Прыпяць. Вось яна цячэ, Прыпяць. Што могуць, напрыклад, што могуць зрабіць беларускія ўлады, каб зрабіць дрэнна для Украіны? Можаце намаляваць плаціну, там вось дзесьці на выхадзе. Малюем. Не, з другого боку. Ось так, тут. Малюйте плаціна. Так. А цяпер малюйте вялікае возера перад ёй. Вось тут? Да, вось тут. Ага. Не, значна больше, раза ў 4. Ау. Так. А цяпер там дзе-нибудь Мазыр можна намаляваць. Пінск і падтапіць іх яшчэ вельмі добра. Вось Пінск дзесьці тут. Так. Пінск тут. Это як бомбіць столі. Зразумеў. Здесь вось так будзе выглядаць. Яны гулялі у салдат. Да, вось так. Вось Пінск. А тут, Мазыра няма. Вось. І вось добрае наступство добрае. Стрэл у нагу сабе атрымліваецца. Так, гэта нагадвае, як у Киеве калісьці было, таксама падмывалі, там нешта размывалі, столькі людзей. Але у гэтым варыянце разглядаецца, нібыта там хай птушкі, рыбы, ды дрэвы будуць ахвярамі, а пра людзей яны думаюць, тады людзям жа таксама гэтая вада патрэбна. Калі манапалістычныя правы на продаж байдарак і каноэ загадзя каму-нибудь прапанаваць, то можна яшчэ і добра зарабіць на гэтым. А мы ведаем, каму можна прапанаваць. Да, прапанова, канешне. А былі яшчэ нейкія праекты, мабыць, звязаныя з вашай сферай, ці вы ведаеце, мабыць, проста экалагічныя, якія такія прапановы, ідэі, якія прывялі нейкія рэгіёны да экалагічных дрэнных наступстваў? Калі браць нават Беларусь, то меліярацыя, якая адбываецца ў той жа Прыпяці і на поўдні Беларусі, нашы рэкі вельмі абмялелі, і з-за гэтага страчаны кавалкі судаходных частак рэк. То бок раней можна было, мовна кажучы, амаль што да Пінска даплыць да Магілёва праз Украіну, з Прыпяці ў Днепр і на поўнач. А зараз вось гэтыя, глыбіня рэк стала малая, і проста баржы ці там нейкія суды яны не могуць хадзіць. І вось гэтыя судаходныя кавалкі ўсё меншыя і меншыя. І з-за палітычнай сітуацыі на мяжы быў яшчэ такі план соединіць Прыпяць і Днепр на тэрыторыі Беларусі, каб не трэба было плаваць праз Украіну. Але это таксама даволі такі стратны праект, і сэнс быў бы толькі ў тым, каб проста не прасекаць мяжу. А для нас гэта істотна, вось гэты рух гэтых баржаў, мы такія марская, дзяржава з рэкамі? Калі браць яшчэ больш старыя планы, то ёсць такі больш тэарэтычны пакуль план, это соединіць нейкім чынам Балтыку з Чорным морем праз сістэму рэк, але таксама беда ў тым, што тут, па-першае, шмат грошай патрэбна, а па-другое, трэба шмат экалагічных экспертыз, каб нейкім чынам улічыць усе гэтыя наступствы, бо кожны раз, калі дзве ракі яны маюць нейкае паміж сабой канал ці яшчэ што-небудзь, то это ж две экасістэмы, якія паміж сабой перасякаюцца, і з гэтага ствараюцца праблемы. Там рыба не туды ідзе, там нейкія інвазіўныя новыя віды з'яўляюцца, то бок это все вельмі так цяжка. Але з-за таго, што ніколі не было грошай сапраўдных на гэтыя праекты, то ніколі яны не даходзілі да той стадыі, калі ўжо былі сапраўдныя планы. Прырода, ведаеце, яна знойдзе новая раўнавагу ў месца, але проста пытанне, наколькі будзе ў гэтай новай раўнавазе чалавеку прыемна. А ўвогуле, ці варта рабіць нешта з пункту гледжання геафізіка, напрыклад? Ці лепей не чапаць прыроду, і хай яно там
адбываецца так, як... Прытапленне, калі нешта ж трэба рабіць. Гэта прырода так вырашыла. А тут уже вельмі філасофскае пытанне. Прырода, она заўсёды, ёй няма цікавасці, як себе адчувае чалавек. Усе змены, якія адбываюцца, гэта просто на карысць нам ці не на карысць. Прырода просто знаходзіць нейкі новы стан свой і жыве далей. А вось калі мы ўмешваемся, то заўсёды пытанне адно, ці разумеем мы пэўныя наступствы. Бо звычайна мы разумеем толькі тую мэту, якую мы дасягаем, але не вельмі добра ведаем такія мэты, якія разам з гэтым звязаныя. І вось тут уже пытанне, наколькі наша экспертыза і нейкае праектаванне знаходзіцца ў тым стане, каб гэта ўсё прадугледзець загадзя. А ў якім стане гэтая экспертыза ў Беларусі? У Беларусі, У нас же казалі, каб навукоўцы ехалі на захад прыбіраць туалеты. Не, сапраўды, давайте так. Зразумела, што... Там ж чарговыя нарады пачаліся. Нейкія ж людзі там засталіся, ці ні ў адной геафізіка на 3 дні засталося. А не ведаю, ведаеце, я тут зарабляю больш, чым раней у беларуснаве. Таму гэтыя вашы беларускія. А працуеце таксама геафізікам? Не, уже таксама не. Ага. Так, вось. Ой-ой-ой. Зразумела, то бок зрабіць адзін крок. Добра, другі крок. Добра, а вось на трэці крок можа прыйсці катастрофа. Ты зараз апісаў Ісуса. Ведаеш, адзін крок па вадзе, другі крок па вадзе. Ах ты ж! Трэці крок па вадзе. Кацярыначка, змейцер, дзякуй вялікі. Прыйшлі да нас. Гэта, ведаеце, вы натхнілі, мабыць, некага там унутры Беларусі, чыноўнікі. Ён сказаў, што можна разварочваць раку. Таму, калі што... Але ж не трэба. Можна, але ж не трэба. Вось, калі ласачка, хто там у Беларусі чуе, не трэба, не чапайце вы рэкі, не чапайце. Ужо і так понаразворачвалі, што... Ой, Дякую вялікі. З намі быў геафізік Зміцер Грышченка. А мы тэму рэк, якія нясуць беларускую ваду, абы куда працягваем. І зробіць гэта Міхась Зуй і Зміцер Ясеневіч. У іх таксама ёсць ідэі на этот конт. Я думаю, камісія па вяртанні беглых ужо рыхтуе дакумент. Прыпіць, вяртайся дадому. Мы ўсё даруем. Прызнай, што цябе падбухторыў Дняпро. Што? Воды нашых рэчак сцякаюць на захад? Так, непарадак. Значит, паставіць на раку лічыльнік вады і каб замежнікі плацілі за яе па поўным тарыфе. Были не заняты в экономице РБ дармоеды. Вот так. Хай платишь за воду. У нее преждевременный сохранять невозможно, отошли воды. Як выжить на пенсии? В Могилеве пенсионер скраў з крамы 18 пачакаў кавы. Нахрена яму? Я думаю, можа гэта звязана з барацьбой супраць каваманаў на заправках. Хутчэй за ўсё логіка простая. За арыентыр узяты наш самы галоўны пенсионер. Там же столькі скрадзена ўсяго за 30 гадоў. А гэты таварыш падумаў, а я што, твар дрыжачы? Я што? Я не магу. Хуже сіпатага гэтага. Я пашоў красці 18 пачкаў кавы. Цікорый. Спектакль скончаны. На новым мосце ў Мазыры, які адкрываў Лукашенко, адключылі падсветку. Пішуць людзі, паказуха скончылась. А што это атрымліваецца? Падсветка аўтаматычная? Аўтаматычная. Працовыя на храмыя ногі нашего главного пенсионера? Толькі на кульгавыя ногі, а яшчэ на адыш. Што такое беларускі вучоны? Беларускі вучоны гэта... Барабан? Не, ровар. Так лічыць старшыня Президиума Академии наук Владимир Караник. Что принцип велосипеда, пока ты движешься, ты держишь равновесие. Как только ты остановился, ты упал. Товарищ Караник, ты ж хоч трохи им цепь змазывай, катафоты вешай гэтым своим роварам, а то толькі ведаеце, што гайки закручваць. Калі параўноўваць беларускіх навукоўцаў з роварам, то старшыня Президиума Академии наук гэта іржавая тармазная сістэма. Першаму паляку, які пераехаў праз брузгі, зрабілі падарунак. Праўда, не зразумела, гэта падарунак ці такая перадача? Перадача, самі ведаеце куды? Так. Фу, Михась, што ты кажаш такое? Не дай Боже, будь асцярожны чалавек. Правер тую кілбасу ностальгія на наяўнасць жучкоў. А, дарэчы, прапагандысты асудзілі калег, якія ўрачыста сустрэлі паляк. Пускать сопли радости – это перебор, сказал Азарёнок. Сказаў Азаронак.
Добра, Валера, што пішуць беларусы пра маршруткі? Ой, шмат пішуць. Гэта не шуткі, закрыюць все маршруткі. Вот так пішуць. Трэба забараняць. Трэба забараняць маршруткі? Забараніць. Трэба забараніць. Маршруткі гэта добра, але кіроўцы маршрутак гэта асобная тэма. Іх ввогуле трэба пасля жыцця хаваць на 100 метраў далей ад таго месца, дзе ён папросіць загадзя. Вось. Маршруткі адзін і хуткі, даступны спосаб перасоўвацца паміж невялікімі гарадамі. Трэба галасней крычаць загадзя, каб ця высадзілі. Маршруткі занадта свабодна перасоўваюцца, трэба, каб все было пад кантролем хунты. Вось. Дарэчы, у маршрутках кантроля я ні разу не бачу. Ты ж заходзіш і там... Я памятаю, савецкай... Гэта было 5 год таму. Я не ведаю, мы не ведаем зараз. А зараз там міліцыянер, думаеш? Мабыць, а чаму не? Зараз не, пасля, калі яны возьмуць гэту... Сядзіць кандуктар. Не спешы. Маршруткі гэта, канешне, не панацэя, але гэта найменшае зло, калі дзяржаве пофіг на людзей, то хай хоць прыватнікі заробяць. Да таго ж нейкім чынам у дзяржаўнікаў заўсёды даражэй і сервіс не той, каб алё. У дзяржаўнікаў даражэй? Так. Мне падаецца, у дзяржаўнікаў заўсёды танней не? Не. Ну, бач, даўно ты не быў прыватны бізнес, там всё змянілася. Гэта Ёсць кошты, якія можа паставіць бізнес, таму што ёсць падаткі, ёсць штат невялікі, ёсць выдаткі, добра. А дзяржава там яшчэ женшчына з начосам. Так, на женшчыну, на факт, на ідэолага заўсёды, і ёсць яшчэ агульнадзяржаўная сетка коштаў квіткоў. Лукашысты могуць абвінаваціць кіроўцаў маршрутак у тым, што яны п'юць капучына на запраўках, ствараюць чэргі і забараніць быццам бы абгрунтавана. Колькі ж гэта людзей апынуцца дармаедамі, вот таксама пішуць. Вось, дарэчы, гэтае пытанне, калі ты забараняеш камусьці весці гэтую іпэшную індывідуальнае прадпрымальніцтва, все, чалавек... Глядзі, канкурентаў дзяржаўнікам прыбрала. Людей, которые маюць уласнае фінансаванне непадкантрольнае дзяржаве, іпэшнікаў, прыбрала. Плюс дармаеды, з якіх можна яшчэ састрыгчы грошай, суцэльныя плюс. Ну, вот, ось, як я бачу гэтую праблему, пытанне выключна ў тым, дзе ўзяць грошы дзяржаве. Усё. Мне падаецца, гэта не праблема ў маршрутках, не праблема ў прыватным бізнесе. Я згодны. Дзе ўзяць грошы? Гэта могуць быць касавыя талоны ўводзілі, потым яшчэ штосьці, нейкія зборы дадатковыя аплачваць. Потым пачнуцца кавярні, барбершопы. Так, дзе яшчэ? Секонд-хенды былі. Давай яшчэ раз. А мне падаецца, здесь якраз пра непадкантрольныя вось гэтыя рухі, нібыта мы не ведаем, куды гэтыя маршруткі, якія песні там спяваюць. Ну, это бла-бла-бла, галоўныя грошы. Але вось, спадарства, не толькі пра маршруткі мы там гаворым. Ёсць меркаванне, таму Дудзінскі такі худы, што не есть сала. А ёсць таксама, як Каця гатуе, калі найлепшыя стравы былі ў турме і больніцы. Ну, як вам такая тэма? Насамрэч гатую я. Вось. У нашай сям'і гатую я. Што гатуеш? Усё. Напрыклад? Пельмені, сосиски, з мармуровой... бутерброды, з... Гарбату, а якую гарбату? Каву. Усё гатую я. Вось гэтымі... Дарэчы, а ніхто не напісаў, колькі каштуе прыезд у дзяржаўным транспарце? 0,3 бакса. Так, я разумею, што гэта тая валюта, якой... 30 центаў. А ў беларускіх рублях? Это каля рубля. Каля рубля. Гэта дзяржаўны транспарт. Жетоны, квіткі. Добра, а маршрутка, я так памятаю, ну, нібыта... Маршруткі заўсёды троху даражэй. Троху даражэй заўсёды каштавалі. Гэта было 2-3 рубля. О, то бок гэта... То бок праехаць... Не памятаю, я ніколі не ведаў, колькі каштуе маршрутка, бо ніколі не карыстаўся маршруткай. Ты проста ніколі не лічыў грошы, прызнайся ўрэшце рэшт. Ён ніколі нікуды не ездзіў на маршрутку. У мяне ўсё так было, што метро ці аўтобус. Да Брэста, з Менску да Брэста і на метро. Рэчы, вельмі зручна было, я пра гэта пісаў у чаце, вось у нас у горадні было вельмі зручна. Уначы, калі рана трэба прыехаць у Менск, уначы маршрутнік сам ездзіў, забіраў паўсюль, па ўсіх раёнах.
і ўжо тады ехалі. Вельмі зручна было, не трэба было ўначы таксоўку нейкую шукаць, а наш яшчэ і спазняецца, нават уначы на пустых вуліцах, перціся на аўтавакзал і ўжо адтуль ехаць. Вельмі Ну вось, ты апісаў тое, чаго чакае чалавек, мы чакаем сервісу. Пішыце пра маршрутку, ўсё цікава. У каментарах і пра кошты, і пра куды ездзіць, і мы ўсё гэта будзем чытаць, бо нам вельмі цікава. Ну а зараз давайте музыку паслухаем. Вось «Абсент». Can I come with you? Can I come with you? Can I with you? Can I come with you? Can I with you? Can I come with you? Can I with you? Can I come with you? Could have been such a good day, but you got a call they want to take you away. The vibe is not so okay. Guess we have to go, we've got no choice anyway. Where do we go? We've got no clue. What we're gonna go through this plan sucks. Wait, can I come with you? Wait, can I come with you? Can I with you? Wait, can I come with you? Can I with you? Wait, can I come with you? Can I with you? Wait, can I come with you? The years pass us by. We are getting old and I'm still by your side. There's so much left behind, but at least we have some memories for life. If your turn comes first to the bus awake, you don't ask what I would do. Добрай раніцы ўсім. Вы глядзіце раніцу з Белсатам. І ў студыі Дзяніс Дудзінскі і чалавек Мікі Маус Кацярына Раецкая. І хуценька мы распавядзем, пра што яшчэ мы сёння будзем з вамі размаўляць. Чым здзіўляе Беларусь замежнікаў і за што кітаец можа палюбіць Караткевіча? Паразмаўляем з нашым госцем. Як быць сумленным беларусам у часы сталінскіх рэпрэсій? Гісторыя жыцця Ванды Лявіцкай у новай нітцы-зорцы. Што такое нацыянальная ідэя і ці памятаюць пра радзіму беларусы замежжа, раскажа Зміцер Лукашук. Ну і нагадваем пра пытанне. Сёння размаўляем пра маршруткі. Пішыце, калі ласка, у каментарах, куды ездзіце, колькі каштуе, і усялякае такое. Падабайкі стаўце, дбайце пра сваю бяспеку. Ну, а мы рады прадставіць нашага вельмі незвычайнага госця. Да нас завітаў магістр беларусістыкі Сюй Байлун. Сюй Байлун родам з Кітая, але пэўны час жыў у Беларусі, вывучыў беларускую мову, стаў магістрам і знайшоў час, каб да нас прыехаць. Вітаем! Вітаем, Сюй, вітаем. Але ж у соцсетках вы прадстаўляецеся як Валянцін. Так, так. Як так сталася, як так адбылося, што Сюй Байлун, кітаец Сюй Байлун стаў Валянцінам? Чаму? Тому що у китайських університетах усі студенти, які вивчають заміжну мову, обирають собі заміжні імена. Ну, у нас така традиція. Зразумела. То бок я Дзяніс, але ж где-нибудь у Брытаніі, Вялікай Брытаніі быў бы Деніс. А чаму вы абралі беларускую мову? І Беларусь менавіта. Беларусь менавіта. Усё пачалося вельмі випадкова.
Чому випадково? Тому що я ніколи не планував спеціально вивчати білоруську мову, поколи у моїм китайському університеті відкрилася білоруська мова як факультатив. І тоді я записався на ці заняття, і дякуючи цим заняткам, я отримав шанс бесплатно вчитися у Білорусі. Ну і чому б ні? І поїхав, щоб глибше познайомитися з мовою. Так. А з якими, ну я не ведаю, творами і, мабуть, з'явами у білоруській мові, там, деканне, теканне, нейкая вось унескладовая, як у вас, ви познайомилися, що уразило, що більш цікаве? Ну, я так розумію, унескладовая уразила докладно. Могу сказати, що увогуле беларуская мова мяне вельмі ўразіла. Мне вельмі падабаецца, што беларуская мова, яна вельмі аўтэнтычная. То бок адрозніваецца ад моў сваіх суседзяў уласцівымі толькі для яе моўнымі рысамі. То бок аканне, яканне, деканне, дзеканне, мякія, сізі і так далей. Так. А як ви засвойвалі, наприклад, гуки, яких не існує у китайській мові? Б, наприклад, Б, батьки. Нема? Нема. Наколькі я ведаю, у китайській мові нема гука Б. І шмат яшчэ яких гукаў. Гэта цяжка? Было цяжка ці не? Ну, гэта было вельмі цяжка. Але гэта проста праблема часу. Трэба было прысвяціць вельмі шмат часу, каб вырабіць вельмі добрую вымову. Гэта вельмі цікава. Цікава. Вы пісалі ў інстаграме, што, напрыклад, вось, калі параўноўваць з польскай мовай, то беларуская для вас больш складаная. Гэта з-за гэтых гукаў і вымаўленне, якое існуе ў беларускай? Не. Я лічу, што беларуская мова складанейшая за польскую, ну, з базамоўнай прычыны. Таму што ў жыцці амаль беларускай мовы амаль не чуваць. І таму таксама няма такога моўнага асяроддзя, дзе можна было б акунуцца і засвоіць мову. А колькі часу вы жылі ў Беларусі? Толькі 2 гады. А было нешта, ну я не ведаю, што вас здзівіла, што беларусы робяць не так, як, ну, зразумела, як кітайскі народ, ці, мабыць, ну, вось ёсць у нас слова шуфлядка. Ведаеце, што такое шуфлядка? Ведаю. Вось, то есть слова, якое цяжка перавесці, цяжка неяк абмяркоўваць, бо гэта нешта такое каля сэрца. Шуфлядачка. У мяне ў шуфлядачцы там. Што у вас у беларусах, у Беларусі, мабыць, беларускіх, ну, як традыцыях таго, што людзі робяць кожны дзень, там, ну, я не ведаю, на чырвоны не пераходзяць дарогу, напрыклад, ніколі беларусы. Ну, так, добра памятаю, што у Беларусі ёсць вельмі шмат забабонаў. І, напрыклад, ну, я не ведаю, ці добра памятаю, калі ты прасыпаеш соль, гэта не вельмі добрая прыкмета. Так, трэба яшчэ праз туды яе кудысьці кінуць, таксама, калі соль прасыпаў. Так, праз плячо кудысьці трэба зрабіць 3 разы. Дакладна. А што яшчэ здзіўляла ў Беларусі? Мабыць, у людзях. Гэта ж увогуле іны сэнс, іны геаграфічны сэнс, палітычны сэнс, лінгвістычны сэнс, сацыяльны сэнс, рэлігійны, гэта ўсё іншае, калі параўноўваць з Кітаем. Што здзіўляла? Вось як гэта? Ну так, мяне больш здзівіла беларуская традыцыя. Ну, то бок яшчэ ёсць такая традыцыя стукаць па чымсьці драўляна, а потым
3 разы плюнуць. Так, Гэта вельмі вразіла. Так. До речі, як шмат забабону у нас. Я ніколі про гэта так не думала. А, ну, ведаеце, заўсёды мы любім пытаць, а ці з нейкіх страваў, нечага, што вы спрабавалі, ну, не ведаю, дранікі заўсёды пытаць, згушонка, вось, ведаеце, што такое згушонае малако? Так, ведаю. Спрабавалі ці не? Не верыш, у Кітаі таксама ёсць згушчонае малако. Так, у нас таксама ёсць, да. Добра. Ну, я думала, што глыбоцкая ды рахачоўская, гэта мы, гэта наша. Што спрабавалі з нейкіх страваў? Я каштаваў дранікі, але мне больш падабаецца, калі дранікі з душой. Ну, і яшчэ беларуская мачанка. Так, з блінцамі, мачанка з блінцамі. Ви тут падобныя, дранікі, так, ну, Ага. так, а вось бліны заўсёды. А што пра людзей? Вось гэта самае цікавае, бо пра беларусаў кажуць, што яны такія, ну, сумныя, сціплыя. Ніколі не усміхаюцца, самі ў сабе. Нам з нашага боку таксама падаецца, што кітайскі народ, напрыклад, тоже вельмі такі, вельмі спакойны. Ці ёсць у нас падабенства і ці ёсць адрозненні такія вялікія? Ну, мне падаецца, што абодва народы вельмі цярплівыя. І у абодвух народаў была вельмі цяжкая гісторыя, і з ліхамі заўсёды могуць змірыцца. Так. Так, і заўсёды вось гэта такая павага да, ну, мне падаецца, з майго боку, да такога традыцыйнага ўкладу пра тое, што вось яно так ідзе, трэба так рабіць, ёсць такое правіла, ёсць такая традыцыя, і мы будзем яе паважаць. Мне кажется, у гэтым мы вось падобныя. Слухайце, а вось якія моманты вучобы ў Беларусі для вас былі сапраўдным выклікам? Вось я у соцсетках гляджу, здзіўляюсь, што не ўсе настаўнікі дазвалялі пісаць працы па-беларуску. Ну так, у мяне было такое. Але найбольшым выклікам для мяне было чытанне літаратуры. Бо беларуская мова для мяне няродная. І носіпіт, ну, каб прачытаць адзін артыкул, носіпіт патрабуе толькі дзесяткі хвілін, а мне даводзілася сядзець гадзінамі. А што вось з твораў ці артыкулаў, ну, больш, мабыць, з беларускай літаратуры мастацкай, што ўразіла, што спадабалася? Мабыць, нешта не спадабалася, таксама распавядзі. Ну так, нядаўна я прачытаў Паўлінку Янгі Купалы. І думаю, што там мова, ну, проста такая жывая і вельмі багатая на фразеалагізмы. І я хачу у пэўным сэнсе ажывіць гэтую мову, уводзячы яе ў сваё маўленне. І яшчэ мне падабаецца гэты твор, таму што паказвае эпізод з беларускага жыцця на пачатку 20-го стагоддзя. Ну, каларыт мне вельмі падабаецца. А ці хадзілі вы ў тэатр, беларускамоўныя тэатры ў Беларусі? Купалаўскі, напрыклад, ці засталося там нешта беларускамоўнае? Ну, я яшчэ не быў у тэатры, але у інтэрнэце паглядзеў Паўлінку. Так, класічны твор. Яшчэ, вы аставілі вельмі прыгожы водгук на дзікае паляванне караля Стаха Караткевіча. Вось, чым вам так спадабаўся гэты твор? Гэта ж іншая гісторыя, другой краіны, другога сусвету ўвогуле. Ну, мне таксама вельмі спадабаўся каларыт у гэтым творы. І, ну, як бы, там Беларусь вельмі таямнічая. І пра гэтую Беларусь яшчэ ніколі не ведаў. І там ёсць свой танец, ёсць свой строй. І таксама там людзі свае былі, і дбалі пра сваю айчыну. Так.
А як рэагуюць і рэагавалі у Беларусі людзі ці беларусаў, якіх вы сустракаеце, на тое, што вы размаўляеце па-беларуску? Ну, часто бывает такая ситуация, что люди просто у шоку, бывают вельми ураженные. Ну, і часам таксама гэта выклікае недавер, але у жартоўным сэнсе. Ну, до боку часто жартуючи, що я ведаю беларускую мову, і таму я вельмі падазронны. Ага, у нас так кажуць, таварыш маёр, як кажуць, так, калі ласачка. Ну, гэта было бы вельмі крэатыўна, калі б чалавек размаўляў па-беларускі і быў... Збоку для мяне, напрыклад, для мяне гэта таксама зараз, што адбываецца, вось і такая прыгожая, такая добрая беларуская мова ў вас. Ну, гэта яшчэ і прыклад, бо вы заўважылі, што беларускай мову не карыстаюцца у Беларусі шмат людзей, то бок разумеюць, ведаюць, але ўсё ж такі вялікая частка размаўляе па-расейску, тыя, хто размаўляюць па-беларуску, ўсё роўна там у школах, у універсітэтах, ну, няма такога вялікага дасягу, але гэта вельмі добры прыклад, калі замежнік вывучае беларускую і размаўляе, як ты любіш казаць, выкшталцона і ведаць тыя словы і тыя выразы, якія вось да сэрца дакранаюцца. Так, і да сэрца. А ці у Польшчы сябруеце з беларусамі? Так, конечно. Я часто хожу на розныя загады ў Кракове, у беларускую прастору. А жывеце ў Кракове? Так. То бок зараз вось вашае жыццё ёсць частка беларускага асяроддзя, з якім вы там працуеце ці сустракаецеся, ёсць частка, я так разумею, польскага асяроддзя, то вы такі мульцікультурны, мультидисциплинарны. У нас ёсць апытаначка. Апытаначка, так. Хуценькая такая, бліц апытанка. Любімы беларускі твор? Твор Паўлінка. Любімы беларускі аўтар? Янка Купала. Любімая беларуская страва? Мачанка. Месца моцы ў Беларусі? Месца моцы ў Беларусі? Белавецкая пушчы. О, любімая беларуская песня? Кубаленка. Найлепшы ўспамін пра жыццё ў Беларусі? Гэта снег, сонца пасля снегу. І апошняе пытанне, па чым з Беларусі вы сумуеце тут у Польшчы? Памідоры марынаваныя. Ого! Вось гэта было самым незвычайным. Насамрэч іх няма тут. Вось гэтыя маленькія памідорчыкі. Мне падаецца, вы знайшлі адзін аднаго з дранікамі. Агуркі ёсць, а памідораў няма. Ну ўсё. Слухайце. Трэба заняцца гэтым. Дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас, што распавялі. У нас у гасцях быў магістр беларусістыкі Сюй Байлун. Гэта вельмі Валянцін, ён жа Валянцін. Як знайсці ў інстаграме твою старонку? Мне падаецца, у мяне ёсць шмат падпісчыкаў і па спасылцы можна некім чынам знайсці. Добра, мы пакінем у каментарах пасля гэтага эфіру. Калі нашы рэдактары чуюць, пакіньце спасылку на інстаграм. Дякую вам вялікі, дзякуй, што прыйшлі. Вось я не магу наглядзецца, маё сэрца радуецца, вось гэта, ну як жа. Ну, а мы тым часам прапануем узгадаць, што беларуская мова жыве, нягледзячы на забарону, ўжо шмат гадоў. Пра гэта расказвае новая нітка-зорка ў чарговым выпуску. Неверагодная Кацярына Ваданосава пераўтвараецца ў Ванду Лявіцкую, дачку пісьменніка Антона Лявіцкага і жонку мовазнаўцы Язэфа Лёсіка. Давайте поглядим. Як твої лекції? Як все пройшло? Что тебе сказать? Одна комсомолка задала питання. Чому я так мало даю уваги падчас заняткаў падабенству беларускай і расійскай мовы?
І што ты адказаў? Што я мог адказаць? Што яе пытанне антынавуковае і патыхае цьмарашальствам? Я адказаў, што мы вывучаем не падабенства, а самую нашу мову. Жывем мы ў Беларусі, а не на нейкім Марсе. Гэта неправільны адказ. Ты не тое, што зараз можна адказваць. Адказваць у цяперашніх варунках. А можа, гэта табе весці лекцыі па беларусазнаўству замест мяне? Можа, у цябе лепей атрымаецца? Можа, ты разумнейшая? Прабач. Прабач мяне. Я асцярожнічаю, як магу. І ты, і я разумеем. Ад іх не схавацца. Рана ці позна. Все, што я рабіў раней, яны успомняць. Старшынства прэзідыуме БНР, тое, што выступаў супраць камуністаў, сустрэчу з Пілсудскім. Ясэп, ціха, я цябе прашу, у нас жа дзеці. Ты ж адступіў ад усяго, ты пераклаў маніфест камуністычнай партыі. Менавіта. І вось няхай яны лепей звяртаюць увагу на маю навуковую дзейнасць, а не на нешта іншае. Не будуць жа яны расстрэльваць за беларускую мову, праўда? Супакойся. Я максімальна асцярожны. А што ты шыеш такое цікавае? Это спадніца. У мяне ўсе адзежкі яшчэ дарэвалюцыйныя. Я взяла сваю сукенку, яшчэ гімназічную распарола і пашэўку прышыў. Вось і добра. Добрая тканіна, колеры не кідкія. Пашый так, каб ніхто не ўзгадаў твоё шляхецкае паходжанне. Каб максімальна па-вясковаму, разумееш? Я разумею. Гэта будзе андарак. Як у вясковых баб. Не выдавайце нас. Я прашу. А вось ведаеце, пасля нашага цудоўнага госця з Кітаю, які захацелася, які добра размаўляў па-беларуску, вельмі добра размаўляў па-беларуску, і пасля Кацярыны Ваданосавай захацелася паслухаць цудоўную беларускую музыку. Наві-бэнд. Пусть будзе наві-бэнд і галоўнае беларускае слова «мама». Притуляй мяне, калыхай, у сне павяртай назад у дзіцячы свет. Да цябе прыйду, не згубіўшы след, як буслы вяртаюцца па вясне. Мама, мне сёння сніліся кашмары, дзе ўсё не так, як ты спявала, дзе ўсё схавалася ў цень. Мама, мы так далёка адляталі, і не пра ўсё табе казалі, а сэрца білася мацней. Притуляй мяне, калыхай, у сне павяртай назад у дзіцячы свет. Да цябе прыйду, не згубіўшы след, як буслы вяртаюцца па вясне. Притуляй мяне, калыхай, у сне павяртай назад у дзіцячы свет. Да цябе
А наш наступны госць уже побач з намі таксама на свой лад ён звяртаецца у сваёй творчасці да гістарычных падзей. Сустракайце, мастак Ілля Спрынджук. Вітаем. Илья, твой проект называется «Интервенция». Это что, это перформанс? Як гэта? Мы зараз будем бачыць яшчэ і абразкі Давайте поглядзім спачатку, а вы потом нам распавядзеце, мы будем глядзець. убачылі. Так, мы адразу будем глядзець і каментаваць. Ага. Гэта проект называется «Интервенция». Проект называется Monuments of Oblivion. Это памятники забвения. Ага. Форма, которую я использую в этом проекте, это художественная интервенция. Интервенция — это такая история, в которой, простыми словами, художник встраивает свое высказывание в уже существующую какую-то среду, в реальный мир, когда ты не делаешь этого в галерее, например, или в каком-то выставочном пространстве. И здесь я решил привыкнуть именно к этому, именно к этой форме. Да, это я. Могу рассказать про проект, собственно, Так, что происходит. распавядайце, мы будем их глядзець і распавядайце нам. В общем, проект отсылается к вопросу политики памяти, к изучению политики памяти. Я обычно в своих проектах занимаюсь каким-то большим ресерчем чего-то, и потом уже подбираю форму под эту историю. И конкретно в этом проекте я решил обратиться к феномену декоммунизации в Польше, как чему-то, что, в общем-то, представляет собой политику памяти. И в разных странах эта политика может быть разной. В Польше конкретно это была декоммунизация. И для проекта я создавал вот эти мыльные головы, которыми сейчас мыл... Мыльные головы. Да, да, как образ такого сборной славы советской в данном случае, потому что во время декоммунизации сносили памятники. Сейчас то же самое происходит в Украине, в Беларуси, как известно, почти все памятники советские остались, в Польше они сносились. И в рамках проекта я возвращаюсь с этими мыльными головами как политическим феноменом в места, где памятники были, и сейчас их уже нет, и мою ими пространство. Это такой акт, в общем-то, заботы. А чаму менавіта дэкамунізацыя? Што вось для цябе такога дрэннага ў гэтым камунізме было? Ну вось што? Ці гэта з'ява, якую дэкоммунизация. Вось займуся я декоммунизацией. Мне в целом интересна память как тема, и декоммунизация как один из таких измерений, наверное, этой темы, потому что, на мой взгляд, все искусство политическое, и память как тематика для художников в последние десятилетия, наверное, даже в Европе уже это очень давно происходит. Это тоже популярная тема из-за того, что во время разных и социальных кризисов, и экономических, и политических, в частности, память становится таким первым дивизионом манипуляций со стороны государства. Это история, которая очень, очень чувствительна для народа, вообще для населения как такового. И мне интересна тема политики вообще, и тема того, как власть влияет на людей. И как художник, особенно художник в эмиграции, мне кажется, ты особенно чувствителен к этому и реагируешь на это в своей практике. И я это делаю, собственно. Поэтому декоммунизация стала таким очень четким, очень ярким, не то что феноменом, а скорее как бы видом вот этой вот политики памяти конкретно в Польше. Мне это тоже стало интересно, потому что в Беларуси все это осталось, и как бы мы выходим из страны, в которой государство до сих пор свою политику строит на коммунистических аспектах и на коммунистических рельсах. Памятники повсюду, они не поддаются вопросам, сомнениям, это абсолютно не спорная территория. Здесь это спорная территория. И конкретно, например, вот этот памятник, который я выбрал, это помник Четырех Шпионцев бывший, сейчас это помник оферам Жази Праги на плацу Виленском. От него остался только цокол, это вот сама площадка. И вокруг него тоже было очень много контроверсий, очень много споров. Институт... Вось гэты цокол. Да, абсолютно. На него должен был вернуться памятник, который был снесен когда-то, который сейчас на Поморье находится, но не вернулся, как бы место осталось, то есть как бы люди должны помнить, что там было, и должны помнить, что происходило раньше. Вось быў яшчэ нейкі агрэгат такі, ты таксама сціраў аб'ём. Так, завод на заводе? Да, это, собственно, была первая интервенция в рамках этого проекта, потому что я делаю их как такой архив проектов, и потом собираю не только сами видео, но еще и комментарии людей, и тексты, и то, что, как бы, почему это место важно. И первое видео, да, первая интервенция произошла в Германии с
паровой машиной с 1923 года, старой лесопилки. Вот это, да? Да. Когда-то это место было политическим штабом активистов локальных в, собственно, территории, где это делал. И они боролись против строительства как-то nuclear waste storage. Отходы нуклеарные, да. И да, в общем-то, это все происходило там. Это место давало им работу в свое время и было сердцем города. И как центр активистической и политической активности я выбрал его и помыл его, собственно, и позаботился о местной памяти. Вот. Народ был в шоке. Цікаво, що ти один з редких мастакоў, ну, якіх мы сустракаем на наших канапах ці ў Беларусі таксама, які кажуць, што мастацтва палітычнае, што мастацтва гэта частка сацыяльнага жыцця і палітыкі, бо больш часта мы слышым Чуем пра мастацтва па-за палітыкай. Чаму, мабыць, вось ты сваім меркаваннем можаш падзяліцца з намі, а чаму важна, каб мастакі розных жанраў, розных напрамкаў, там літаратары, мастакі перформансаў, мастакі, якія малююць карціны, спевакі, каб яны разумелі, што палітыка гэта не нейкі бруд, а гэта частка сацыяльнага жыцця. Ну, калі ты... Ці ўвогуле трэба несці мастацтва ў палітыку? І палітыку ў мастацтва. Перасэнсоўваць тое, што адбылося. Да, я считаю абсолютно. Искусство — это очень, очень серьезный и сильный инструмент уже воздействия. И, наверное, самая большая задача любого искусства — это либо архивация какого-то знания, либо создание этого знания. Это есть большая разница, например, от культуры. У нас есть Министерство культуры, да, но нет Министерства искусства. Так. Культура занимается тем, что она это наследие чаще всего. То есть что-то, что происходило, что-то, что признано государством, народом и так далее. И это мы оставляем. Но искусство может базироваться на культуре. И часто оно базируется на каких-то очень свежих процессах, которые происходят. Свежие процессы — это политика, либо что-то, что мы сейчас видим перед собой. Поэтому я считаю, что искусство все политическое, даже если художник считает, что он не делает политическое искусство, оно и так политическое, потому что, значит, он может себе позволить не делать его таким. Значит, он может позволить себе работать в том социальном устрое, экономическом устрое, в котором он считает, что его вещи не политические. И в конце концов, ты же платишь налоги и все эти вещи. То есть ты каким-то образом участвуешь в политике в том или ином виде. Поэтому... Капец ты разумны. У мяне вось ёсць, дарэчы, пра разумнасць ёсць. А вось ты нам і нашым гледачам распавёў, што мы ўбачылі мыльныя головы, мы ўбачылі пастамент, мы ўбачылі, ты распавёў, што гэта было там на заводзе, мы такі, так, вось гэта ж вось пра што. А у Дзяніса заўсёды ёсць, ёсць пытанне пра тое, а ці ён сам павінны, вось калі ён толькі глядзіць і нема вось гэтага тлумачэння, ён сам павінны гэта зразумець, ці ён павінны не абавязкова разумець, але адчуваць нешта. Ці ўкласці свой асаблівы сэнс. Ці трэба вось гэтая такая таблічка пра тое, што гэта, пра гэта, як вось гэтае сучаснае мастацтва, як ты кажаш, успрымаць, каб зразумець, што хацеў сказаць аўтар? Ну, сейчас мы тоже находимся в такой очень интенсивной ситуации. Вы первый раз видите проект, я должен первый раз очень быстро рассказать вам за 10 минут, что вообще происходит. И это всегда тяжело, особенно в этих условиях. Но относительно вопроса и того, как ты это воспринимаешь, часто современное концептуальное искусство идет с сопровождением, с какими-нибудь текстами, с описанием того, что происходит. То есть, если у тебя есть свое восприятие этого, это классно и абсолютно достаточно. То есть, если тебе неинтересно читать, ты можешь не читать. Это тоже хорошо. Потому что не все воспринимается мозгом. Ты можешь воспринимать какие-то вещи просто эмоционально. И часто мне кажется, есть какой-то стереотип о том, что эмоции — это всегда вторичная история. Но это тоже способ воздействия с миром, способ его переработки. Искусство тоже работает на этом измерении. Поэтому, если ты не хочешь, ты можешь не читать. Дарэчы, напрыклад, я ўспрымаю мастацтва, сучаснае мастацтва, неважна, прама. Вось як яно есть. Калі б меня запыталі, што я пабачыў, я бы адказаў, што чалавек з доўгімі валасамі трэ мылам нейкі стары агрэгат. Усё! Я з ім жыву. Калі хтосьці потым запытае, а што для цябе гэта азначае? Ну, тады я начну прыдумляць нешта. Гэта глыбінны сэнс, гэта
То бок Я душа ведаю. яго не падрыхтаваная да Не, ўспрымання нічога іншага. Для мяне прывязіце Рэмбранта ці Шышкіна мне. Ну вось, табе ў Міністэрства культуры іншых краінаў, а нам у сучаснага мастацтва. Дарэчы, як іншыя гледачы рэагавалі, якія ёсць водгукі, ці супадала ўспрыманне тых, хто гэта бачыў, з тым, што ты хацеў распавесці гэтым? Мне, наверное, нужно будет это еще провести через какую-то цензуру, чтобы научиться отвечать на эти все штуки. Но было достаточно занятно. Как бы есть тоже разница между тем, как это воспринималось в Германии и здесь, в Польше. В Варшаве это первая интервенция, в Польше первая, то есть их будет больше. И да, были очень специфичные комментарии. И хорошие, и не только хорошие. Комментарии под видео, Я еще не публиковал ничего. были непосредственно во время процесса этого всего. То есть чтобы ты анонсовал 10. Нет. Люди приходили и шли. Не. Жители просто, которые там живут, в общем-то, под блоками, там вот еще чем-то, потому что это Прага, там, населенное место. Это были те немцы, те поляки? Ну, конкретно, да, в Варшаве это были как бы поляки в основном. Что сказали? Одна женщина сказала, что ей дало это очень много к размышлению. И такая в веку женщина, что ей как бы интересно, что здесь происходит, почему это происходит вообще, как бы как так получилось, что сняли все надписи с памятника, потому что на интервенцию, собственно, сняли практически все с самого этого цоколя. И да, жители были достаточно впечатлены тем, что что-то происходит с местом, которое для них важно, как место памяти и все остальное. Ну, в общем-то, та женщина сказала, что много мыслей появилось, ей все очень понравилось, а потом вернулась и сказала, что, возможно, тем самым я возвращаю каких-то там убийц, там, как-то так. Ну, в общем, комментарий был на самом деле в формате всего дня, тоже достаточно живой и уместный. Мы с ней поговорили потом, я объяснил все, она говорит, окей, хорошо. Потому что в основном люди как бы приходили... Сложно выделить что-то особенное, потому что у всех был примерно один посыл, что классно, что вы этим занимаетесь, потому что для нас это место важно в целом. Но важно тоже потому, что вокруг него было много споров и политических споров, и мы не хотим, чтобы это возвращалось, и нам важно, чтобы кто-то заботился об этом. А тут как бы иммигрант заботится, ну, интересно. Так. Гэта вельмі цікава, і мне падаецца, у гэтым і ёсць асноўны сэнс, калі пані пабачыла, яна зразумела нешта, пайшла домой, а пасля яшчэ ў ёй гэта ўсё бурліла, і яна думала пра тое, як яна адносіцца не толькі да інтэрвенцыі, а вось да месца, якое побач з ёй, дзе яна вырасла і жыве. А працягваць будзеш яшчэ? Да, не с этим памятником уже, но будет архив целый. Чакайце ў вашых гарадах і краінах. Дзякуй вялікі, што прыйшоў да нас. Дзякуй, што распавёў і што даў нам зразумець вось тыя сэнсы, якія ты укладаеш. Што хацеў сказаць мастак. Так. Вось, дзякуй вялікі. Пра культурную інтэрвенцыю з намі размаўляў сёння мастак Ілья Спрынжук. Дзякуй вялікі, што прыйшоў. А нашу размову пра культурныя сэнсы працягнуць Мікіта Мелказёраў і Зміцер Лукашук. Мы, белорусы, чемпионы по адаптивности. Полякам мы становимся лезвие неимгненно, немцам крышку даўжэй, американцам все у нас атрымліваецца. Ці зараз гэты тренд такі ж самы? Я б не сказаў, што з аднаго боку можа быць так, таму што час пэўны адыходзіць. Вот мы чым далей ад 20-го года, тым можа быць вот гэтае наша уменне сацыялізацыі, адаптацыі, адаптыўнасці, яно на нас вяртаецца, але не ў той ступені. Таму што калі раней усё ж такі было такое адчуванне, што беларусы не ведаюць і не маюць чым ганарыцца у сябе, у беларусаў, то зараз у 20-м годзе яны абудзіліся, і прычым яны ганарацца не толькі 20-м годам, калі мы паказалі, што мы раскрыліся файлы і раней. Да, яны просто пачалі цікавіцца, а хто ж мы такія? Яны зазірнулі ў гісторыю, яны зазірнулі ў культуру, яны зазірнулі ў іншыя нейкія сферы, і аказалася, што обана, дык там жа ж у нас было, што і таму, ведаеш, як сказала першая прэзідэнтка Асацыяцыі беларусаў у Амерыке Надзея Нортан, што
беларусы ўжо так жыліся са сваёй скурай новай ідэнтычнасці той краіны, у якой яны знаходзяцца, што здавалася, што ну вот все, вот ты ўжо амерыканец, все, тут амерыканская скура у тебя там, ці ты немец, ці паляк, там ці яшчэ хто-небудзь аўстраліец, а 20-й год шкрабануў, і аказалася, што пад гэтай тонкай скурай нанасной чужой ідэнтычнасці беларускасць яна ёсць. Нават у тых, хто пра гэта ніякім чынам не падазраваў сабе. Здаецца, шмат чаго мы сёння абмеркавалі рознага, што пішуць пра сённяшні выпуск нашыя гледачы. Спачатку хочу выканаць абяцанне, якое я даў у чаце нашым гледачам-гледачкам. Абяцаў сказаць спадарства таксама па-кітайску. Бае лосы уан-цуй. Гэта азначае ў перакладзе «Жыве Беларусь». Жыве вечна! Калі раскласці, дарэчы, вось гэтай іерогліфы, з якіх складаецца гэты надпіс, то атрымаецца Беларусь 10 000 гадоў. Гэта прыкладна ў 5 разоў больш, чым жыве ў сярэднім цывілізацыя. Тональная. Так што, вось такое, сябры. Пра маршруткі вельмі шмат сёння пісалі. Мала пісалі адкуль, але гэта зразумела. Часы такія. Маршруткі на слонем, маё прывітанне. З Пінску пісалі, з Магілёва таксама пісалі. Вось у Пінску мы плавалі на пікнікі на карабліку-цеплаходзе, а не на маршрутках. Пішуць, чаму б не пабудаваць ГЭС. Гэта да пытання вось пра Прыпяць шмат абмяркоўвалі. Удакладняюць, 95 копеек каштуе, а маршрутка 2 рублі. Я попала! Я адчуваю краіну. Канешне, фурор гэта наш Валянцін, файны хлопец, малайчына. Валянцін прыклад для беларусаў. Вось гэта ўсё пішуць, які маладзец, які цудоўны чалавек, так міла. Гэты кітаец сказаў тое, што не кажуць на нарадах у перасідзента. Прасцей вывучаць польскую у Польшы, таму што будзе практыка навучання ў грамадстве з носьбітамі. Хто там гэта піша? Беларускую мову ў Беларусі. А чаму не? Ну, ўсё так і ёсць. У Беларусь прыязджаюць, каб вучыць расейскую мову таксама. Гэта вельмі шмат. Польская мова ў польскім асяроддзі. Валянцін расчуліў жанчыну Мікі Мауса. І не толькі яе. Што, рэйсавыя аўтобусы павінны ездзіць, ёсць меркаванне. Мы ж не супраць, мы за, каб всё ездзіла. Навошта забараняць. І аўтобусы хай будуць, і хай будуць маршруткі, і хай таксоўкі, кані, карэты, заўсёды кайфова рэагуюць на культурныя блокі. У нашай праграме чакаю час, калі будзе нейкі адзіны этнацэнтр, дзе будуць строі ўсіх рэгіёнаў. Градзенскія кашулі гэта проста штосьці нерэальнае. Таксама у нас другі дзень уже заходзіць троль, бот, не ведаю, як яго назваць. Ну, сялякую лабуду, як заўсёды, перацягвае увагу. Мяне назваў страусам, хіба за то, што я прапанаваў яго ігнараваць. Сябры, можа і страус, но лепей так, чым вось тое, што піша гэты Александр. Покаж. На территории Древней Руси жили русины, которые называли свой русский Беларусь. Часть этой большой Руси были другие, червоная. Деліт. Не, свабода меркавання, калі ласачка, мы ўсё чытаем, але не ўсё успрымаем. Галоўнае без абразаў, дарэчы. Прабач, у нас свабода меркаванняў, але ж не свабода глупстваў. Ох, клас. Глупства не ёсць меркаванне. Шановныя сябры, калі ласачка. Ну, вось гэта такое асноўнае, таму што пад канец, дарэчы, што цікава, гэтыя боты, яны першую гадзіну спяць, а прыходзяць папажа, калі ўжо падбадзёраліся, падчахліліся. Ну, вось... Шановное господарство, дзякуй, што былі з намі гэта амаль 2 гадзіны. І напрыканцы хочацца ўзгадаць, што 21 лістапада Украіна святкавала Дзень годнасці і свабоды. І вось у гэтыя дні, 12 гадоў таму, пачалася рэвалюцыя украінскай годнасці. Шчыра віншуем нашых сяброў і слава Украіне і жыве Беларусь. Дзякуй, што былі з намі. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати в мене, бо дала вона, напевне, знала, може більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду, я завжди до тебе, вона не розбудить, не будуть, в мене сильні бурі. Забере